беларускай літаратуры багата вядомых паэтаў і пісьменнікаў. Амаль усе з іх пісалі для дзяцей. Хочацца адзначыць творы Янкі Маўра, яго аповесць «Палескія Робінзоны», творы Алены Васілевіч, трылогія «Пачакай, затрымайся», аповесць Івана Сяркова «Мы з Санькам у тыле ворага», аповесць Міхася Лынькова «Міколка паравоз», зборнікі вершаў Авер'яна Дзеружынскага, Еўдакіі Лось. Але сёння я хачу расказаць вам пра кнігу Васіля Віткі «Чытанка-маляванка». У гэтым годзе спаўняецца 50 гадоў з дня выхаду гэтай кнігі ў свет. Атрымліваецца, паўстагоддзя маленькія чытачы захапляюцца творамі Васіля Віткі. Кніга напісана яскравай, цудоўнай беларускай мовай. Тут шмат гумару, багатыя ілюстрацыі. Пачынаецца кніга з раздзела, які называецца «Ладачкі». Я хачу зачытаць ладачку, якая называецца «Бабіны госці». Ладачкі, ладкі, дзе былі? У бабкі. Што пілі вы? Малако. А што елі? Ко-ко-ко. Доўга ж вы сядзелі, доўга пілі, елі. А мы не сядзелі, цэлы дзень дурэлі. Мы і заўтра пойдзем да бабулі нашай, абяцала бабка бярозавай кашы. Ну вось, калі ласка, ладачкі, вядома, ладачкі, лічылкі, гэта для маленькіх чытачоў. Для дзяцей, каб яны лепш вымаўлялі гукі беларускай мовы, ёсць раздзел, які называецца «Скорагаворкі». Напрыклад, дудар дудару. Дудар дудару дарма грае, камар камару голас пазычае, варона з вароны грошыкі бярэ, коршак з коршака пер'я дзярэ. Но вы заўважылі, што гэта скарагаворка дапамагае дзецям засвоіць вымаўленне гука «р». У кніжцы «Чытанка-маляванка» многа цікавых гісторый з гумарам расказаных Васілём Віткам. Вось, напрыклад, казка «Генерал Верабей». Гэй дарогу, гэй шырэй, лес густы высокі, на машыне Верабей едзе да сарокі. У пагонах, у шнурах, у шпорах са звонам. Белавока толькі. «Ах!» – сказала з паклонам. «Калі ласка, ваша чэсць, я даўно чакала. Запрашаю за стол сесть, госця генерала. Налучыўся тут мядзведь на такое дзіва. Тьфу, няма на што глядзець!» І усміхнуўся скрыва. Усхапіўся Верабей, адважны задзіра, як падыме крык: «Не смей зневажаць мундзіра!» За грудкі мядведзя цап, ведай, з кім заняўся. Ледзьве з вераб'іных лап мішка уратаваўся. Вось колькі гумару ў гэтай казцы. У гэтым раздзеле ёсць казка, якая называецца «Казкі і краскі». У гэтай казцы Васіль Вітка знаёміць хлопчыкаў і дзяўчынак з назвамі беларускіх кветак, якія растуць на палях і лугах. Азбука Васі Вясёлкіна дапамагае проста і лёгка засвоіць літары беларускага алфавіта.